У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 26 чэрвеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко. Вітаю. Валер Кавалеўскі пастанавіў скласці з сябе абавязкі намесніка кіраўніцы і прадстаўніка ў замежных справах у аб'яднаным пераходным кабінеце. Пра гэта палітык напісаў на сваёй старонцы ў Фейсбуку. На гэтым напрамку з'явіліся разыходжанні ў стратэгічным бачанні шляхоў дасягнення мэтаў дэмакратычнага руху, у арганізацыі і тактыцы вядзення працы, а таксама ў падыходах да ўнутранай палітыкі. Палітык падзякаваў Святлане Ціхановскай за давер, а калегам з дэмакратычнага руху і міжнародным партнёрам за плённую супрацу ў гэтых кірунках. Украіна перадала Расіі яшчэ аднаго беларуса, які ваяваў у складзе ПВК Вагнера. Алексей Ярылович трапіў у палон у лістападзе 2022-го, пасля чаго яго асудзілі да 9 гадоў зняволення за ўдзел найміта ва ўзброеным канфлікце, вайсковых або гвалтоўных дзеяннях. Ярылович нарадзіўся ў Рэчыцкім раёне, служыў у войску ў Калодзішчах. Пасля працаваў альпіністам-мантажнікам. Ён стаўся трэцім беларусам, якога перадалі Расіі з украінскага палону. У межах абмену ваеннапалоннымі паводле схемы 90/90 ва ўкраіну вярнуліся 52 абаронцы Азоўсталі, а таксама абаронцы Марыуполю, Чарнобыльскай АЭС і тыя, хто ваяваў на іншых кірунках. Паводле украінскага боку актыўна дапамагалі вызваляць украінцаў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Рэжым працягвае распараджацца маёмасцю палітычных вязняў. Гэтым разам на гандляванні выставілі зямельны надзел Віктара Бабарыкі ў вёсцы Мачаны Лагойскага раёну. Надзел плошаю 75 сотак за 20 кіламетраў ад Менску ў водаахоўнай зоне вадасховішча Вяча прызначаны для вядзення асабістай падсобнай гаспадаркі. Ёсць лазня з прафіляванага бруса. Пачатковы кошт маёмасці складае больш за 150 тысячаў рублёў. Пры наяўнасці удзельнікаў гандляванняў аўкцыён адбудзецца 31 ліпеня. Чарговая трагедыя на вадзе. У вёсцы Магдалін Кобрынскага раёну патануў 9гадовы хлопчык. Паводле следчага камітэту дзіця не ўмела плаваць, а вадаём не быў прызначаны для купання. Паводле папярэдняй інфармацыі школьнік прапанаваў сябрам пайсці на штучны вадаём разам, аднак тыя адмовіліся. Праз некалькі гадзінаў пасля таго, як хлопец пайшоў купацца адзін, сябры знайшлі на беразе ягоны ровар і рэчы, ды расказалі пра гэта старэйшаму брату тапельца. Пазней вадалазы выявілі цела дзіцяці ў вадаёме і дасталі яго з вады. У Менску двухгадовае дзіця выпала з вакна 4-го паверху. З пераломамі і траўмамі хлопчыка даставілі ў шпіталь. Паводле папярэдняй інфармацыі, хлопчык быў у пакоі з адчыненым вакном разам з маці, увага якой на хвіліну адцягнулася. Дзіця ўзлезла на цацачны стол, затым на падваконне і аперлася на маскітную сетку. Тая не вытрымала. Толькі ў сталіцы гэта трэці такі выпадак цягам месяца. У канцы траўня паўтарагадовая дзяўчынка загінула, выпаўшы з 11-го паверху. У Менску абмяркоўваюць будаўніцтва 4-й лініі метро. Паводле прадстаўніка менскага метрапалітэну Андрэя Дроба, яна будзе кальцавая, ды пройдзе праз плошчу Бангалор і злучыць існыя лініі – аўтазаводскую, маскоўскую і зелена-лузскую. Новая лінія будзе ў сярэдзіне другога транспартавага кальца гораду. Назвы станцыю 4-й лініі метро былі зацверджаныя яшчэ ў 2018 годзе. На гэты момант сталічныя будаўнікі завяршаюць працы на 3 новых станцыях 3-й зеленалузскай галіны – аэрадромная, Немаршанскі сад і слуцкі гасцінец. Яны амаль гатовыя. Адкрыць станцыі плануюць да канца 2024 года. Былы прэм'ер Нідерландаў Марк Руте станецца новым генеральным сакратаром НАТО. На галоўнай пасадзе Паўночна-Атлантычнага альянсу ён заменіць нарвежца Йенса Стольтенберга. Пра гэта паведамляе афіцыйны сайт НАТО. Прызначэнне Руте сталася фармальнасцю пасля таго, як ягоны адзіны канкурэнт на пасаду, прэзідэнт Румыніі Клаус Йоганніс, зняў кандыдатуру. Экс-прэм'ер Нідерландаў заручыўся падтрыманнем бальшыні дзяржаваў НАТО, аднак яму давялося прыкласці нямала намаганняў, каб ягоную кандыдатуру адобрылі Угоршчына і Турцыя. Йенс Стольтенберг пойдзе ў адстаўку ўвосень. Новаму генеральнаму сакратару НАТО 57 гадоў. Руте ўзначальваў урад Нідерландаў 4 тэрміны запар з кастрычніка 2010 года. Справу супраць заснавальніка Wikileaksу Джуліана Асанжа афіцыйна закрылі. Яго вызвалілі з залі суда пасля ўгоды з уладамі ЗША, падчас якой Асанж прызнаў віну ў змове з мэтай атрымання і выдавання сакрэтных звестак пра нацыянальную абарону.
Пасяджэнне праходзіла ў федэральным акруговым судзе на востраве Сайпан у Ціхім акіяне, гэта тэрыторыя ЗША, куды Асанж прыбыў пасля вызвалення з брытанскай турмы Белмарш. Пасля прызнання Асанжам віны суддзя Рамона Манглёна заявіла, што будзе, цытата, «справядлівым і разумным» залічыць у якасці тэрміну пакарання 62 месяцы, якія Асанж правёў у лонданскай турме, і адпусціла яго адразу з судовай залы. Больш сур'ёзныя абвінавачванні, якія пагражалі доўгім турэмным тэрмінам, з Асанжа былі знятыя. Пакідаючы будынак суда, ён адмовіўся ад каментароў для медыяў і адразу паляцеў на радзіму ў Аўстралію. Хоць крымінальная справа супраць 52-гадовага заснавальніка Wikileaksу закрытая, а запыт на экстрадыцыю адкліканы, яму ўсё роўна забаронена вяртацца ў ЗША без дазволу ўладаў. Гэтак пастанавіла амерыканскае ведомства юстыцыі. У расійскім Екатеринбурзе тым часам пачаўся закрыты судовы працэс над журналістам газеты Wall Street Journal Эванам Гершкавічам. Яму пагражае да 20 гадоў турмы па абвінавачванні ў шпіянажы. Заходнія палітыкі, праваабаронцы і журналісцкая супольнасць лічаць абвінавачванні супраць Гершкавіча ілжывымі і палітычна матываванымі. Генеральная прокуратура России заявила, что журналиста виноватят у сборы секретной информации на задание ЦРУ. У ведомстве сцвярджаюць, что Гершкавіч нібыта спрабаваў сабраць секретную информацию про Уралвагонзавод. Прадпрыемства прыблізна за 150 километров на поўнач ад Екатеринбургу. Там вырабляюць, а таксама рамантуюць танкі ды іншую расійскую вайсковую тэхніку. Эвана Гершкавіча утрымліваюць у маскоўскім СІЗА Лефортава ўжо больш за год. Яго арыштавалі 29 сакавіка 2023-го. У сталіцы Кеніі Найробі падчас пратэстаў супраць узмацнення падаткаабкладання дэманстранты спрабавалі ўзяць парламент штурмам. Яны прарваліся праз кардоны паліцыі ды падпалілі частку будынку. Загінулі штонайменей 13 чалавек. Паліцыя беспаспяхова спрабавала разагнаць пратэстоўцаў пры дапамозе слізацечнага газу і вадамётаў, пасля чаго адкрыла агонь. Кенійская медычная асацыяцыя паведаміла, што прынамсі 5 чалавек былі застрэленыя пры наданні дапамогі параненым. 31 асоба атрымала раненні, прычым 13 былі параненыя баявымі кулямі, а 4 гумовымі. Закалоты ў сталіцы Кеніі пачаліся 18 чэрвеня і пашырыліся па ўсёй краіне. Незадаволенасць выклікалі планы ўраду павысіць падаткі на шэраг тавараў і паслуг, што, на думку пратэстоўцаў, нанясе страты эканоміцы ды павялічыць кошт жыцця. Таксама пратэстоўцы патрабуюць адстаўкі прэзідэнта Уільяма Рута. Яшчэ 6 зборных прабіліся ў накаунт-раунд Еўра-2024. Гэта Аўстрыя, што сенсацыйна апярэдзіла ў групе Д удзельнікаў плэй-оф Нідерланды і Францыю. А ў групе С да Англіі далучыліся Данія і Славенія, якія ўсе 3 свае матчы згулялі з нічыйным вынікам. Сёння пройдуць заключныя матчы групавога этапу. А 19 гадзіне нас чакаюць матчы групы Э. Украіна, Бельгія і Румынія, Славаччына. Інтрыгі матчам дадае той факт, што ніхто з квартэту не гарантаваў сабе месца ў плэй-оф. Усе каманды маюць у актыве па 3 пункты. Аднак чарговы раз беларускі глядач убачыць не ўсе матчы гэтай групы. Дзяржаўнае тэлебачанне з пачатку Еўра ігнаруе ўсе сустрэчы зборнай Украіны. А 22 гадзіне згуляюць каманды групы F, дзе Партугалія, што ўжо гарантавала сабе першае месца, прыме матываваную зборную Грузіі, якую ў плэй-оф адправіць толькі перамога. У другім матчы туркі, якім дастаткова нічыйнага выніку, згуляюць з чэхамі, якіх задаволіць толькі перамога. Матчы 1/8 фіналу стартуюць 29 чэрвеня. 2 буйныя астэроіды праляцяць побач з зямлёй ужо на гэтым тыдні. Першы з іх называюць забойцам планетаў. Паводле Live Science, гэта найбольшае нябеснае цела, што набліжалася да зямлі за апошнія 125 гадоў. Ён прыблізна ў 5 разоў меншы за той астэроід, што знішчыў дыназаўраў 66 мільёнаў гадоў таму. Другі астэроід, дзякуючы памеру і блізкасці да зямлі, астраномы-аматары здолеюць пабачыць нават у невялікі тэлескоп. Пры сутыкненні з зямлёю цела такога памеру таксама прычыніла б значную шкоду. Аднак хвалявацца прычынаў няма. Навукоўцы з Еўрапейскага касмічнага агенцтва супакойваюць, ніводны з астэроідаў не ўяўляе рызыкі для нашай планеты. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязней пра развіццё падзеяў традыцыйна апавядуць мае калегі ў аб'ектыве о 20 гадзіне. Пасля чаго з каментарамі ды аналітыкаю на вас чакае праграма «Белсадзум».
Я ж на гэтым з вами развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. Так яно патрапіць да большай колькасці гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Усяго вам добрага, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.